самотны воўк, які ахвяраваў сваім шчасцем дзеля краіны, ці хітры аб'юзер, які маніпулюе жанчынамі. Асабістае жыццё Лукашэнкі заўсёды выклікала шмат пытанняў. Чаму ў Беларусі ніколі не было першай ледзі? На якія бенефіты мяняюць сваю схільнасць дзяўчаты з бліжэйшага кола дыктатара? І ці праўда, што пад уплыў ягонага мужчынскага баяння трапілі тысячы беларусак? Прэзідэнт Рэспублікі Беларусь Александр Григорьевич Лукашенко! Кожныя выбары даволі дакладна і выразна фіксіраваў той факт, што жанчыны Беларусі галасавалі за Лукашэнку больш актыўна, чым мужчыны. То бок сярод жанчын заўсёды быў большы працэнт тых, хто галасуе за Лукашэнку, чым сярод беларускіх мужчын. Яго тактыка, гэта якраз такі тактыка ўплыву на адзінокіх жанчын, да, якія не адчуваюць сябе шчаслівымі. У Беларусі такіх жанчын шмат. Таму што мала мужчын, якія здольны гэту жанчыну там зрабіць шчаслівай. Жанчына, асабліва адзінокая, яна любіць вушамі. А у пляценні казак Лукашэнка, ну, лідар, скажам так, у Беларусі. Злавіцца на кручок прыгожых словаў Лукашэнкі няцяжка. Пагатоў пра сямейныя каштоўнасці ён насамрэч гаворыць выразна. Але ягоныя стасункі далёкі ад агучных ідэалаў. Што трэба казаць у адносінах асабістага жыцця Лукашэнка, што гэта абсалютна хворы чалавек. Ён мае такіх тры несумяшчальных дыягназа для зносін з людзьмі і асабіста для зносін з жанчынамі. Гэта параноя, сацыяпатія, псіхапатія, і гэтыя людзі ніколі не змогуць знайці сабе пару. Тым не менш, у наступным годзе Лукашэнка адсвяткуе залатое вяселле. Амаль 50 гадоў ён жанаты са спадаранню Галінаю, маці ягоных старэйшых сыноў. Жанчына жыве ў вёсцы Рышкавічы Шклоўскага раёну і на публіцы амаль не з'яўляецца. З Галіны Радзіонаўны Лукашэнка ўжо разышоўся дэ-факта яшчэ да свайго абрання, маецца на ўвазе, яны ўжо не жылі нармальна і не захацела яе ўзяць у Менск. А можа быць, сваю ролю згуляла та ракавая фраза, якую Галіна Радзіонаўна сказала ў сваім адзіны на той момант у 94-м ці 95-м годзе інтэрв'ю, калі яна сказала, што, ну, Саша нідзе не затрымлівалася больш за 2 гады на любой яго працы, яго хапала толькі на 2 гады. То есть официального развода не будет. Зачем это надо? Кому это надо? Паза шлюбам з'явіўся малодшы сын Лукашэнкі Коля. Для ягонай маці Ірыны Абельскай стасункі з палітыкам сталіся трамплінам. Ейная кар'ера хутка пайшла ў гару. Жанчыну назначылі галоўную доктаркаю рэспубліканскага медычнага цэнтру пры прэзідэнту. Новай пасадзе адпавядаў і новы гардэроб. Гэтак на адной з імпрэзаў жанчына ўпрыгожыла сваю сукенку брошкаю «Камілія» ад «Шанель» коштам $560. Уражвае і калекцыя торбачак жанчыны. Ад «Люі Вітон» за $2,500, ад італьянскага брэнду «Сальватора Ферагама» коштам $550. З'явіліся ў Абельскай і нятанныя сукенкі. Напрыклад, ад брэнду «Эскада» за $620. На самом деле, пара Абельскую, я как бы видела образы достаточно и неплохие с ней, да. Мне кажется, насчет неухоженности или еще что-то в этом духе, мне кажется, у нее достаточно тяжелая судьба. Все-таки быть в окружении Лукашенко не просто людям. И сапраўды, імклівы ўзлёт хутка змяніўся пікіравальным падзеннем. У 2007-м жанчыну нечакана пазбавілі ўсіх рэгаліяў і са скандалам звольнілі з пасады галоўнай доктаркі элітнай прэзідэнцкай клінікі. На некаторы час Ірыну саслалі працаваць у гарадскі шпіталь звычайным доктарам УГД. Так ужо адбылося, яна ахвяра абставін, і яна магла яшчэ неяк выратаваць сваё жыццё і жыць, скажам так, чалавекам, да, дзесьці за межамі Беларусі. Ну, яна будзе рэпрэсавана, яна была рэпрэсавана, да, гэта тое, што адчуваем мы ўсе, калі над намі здзекуюцца, калі мы ў рэпрэсіях. Яна адчувае безвыходнасць сітуацыі, яна ахвяра, і яна церпіць, і гэта яе выбар.
Апала завершылася разам з пачаткам палітычнага крызісу ў Беларусі. Абельская адкрыла прыватную гімназію. Апошнімі гадамі маці Коля працуе фактычна ў якасці першай ледзі. Не аднойчы прымала ў Менску дэлегацыі з афрыканскіх краінаў і лятала на чорны кантынент з візітамі сама. У адзін з такіх палётаў яна ўзяла сумку ад Шанель коштам больш за 7000 долараў і сукенку ад японскага моднага дома Ісэй Міякі. Убор глыбокага цёмна-сіняга адцення сёння можна купіць за 1380 долараў. Здесь видно, что платье дорогое, платье сложного кроя, видно, что сложная ткань, и, в общем-то, оно не, ну, действительно неплохо на ней сидит. И, в общем-то, с точки зрения наряда, здесь она выглядит больше на уровне, скажем так. Не сакрэт, што Лукашэнку прывабліваюць больш маладыя дамы. Шэраг меркаваных фаварытак можа адкрыць эфектная брунетка са службы пратаколу. Дар'я Шманай. Если бы у меня такая была девушка, ну слушай, это выше крыши. Дзяўчаткі маюць свае бенефіты ад бліжэйшага знаёмства з дыктатарам. Гэтак Даша выше крышы хуткай займела футра, брэндавую торбу і кватэру ў элітным раёне сталіцы Олімпік Парк. Трохпакаёвыя апартаменты з відам на заказнік Лебядзіны каштуюць прыблізна 160 тысяч долараў. Дакіньце 10% за паркінг. У інтэрв'ю Ксеніі Сабчак Лукашэнка абмовіўся, што раман з Дашаю трываў больш за 2 гады. Пасля дзяўчыну саслалі працаваць у Москву. Чым больш адзінокім ён сабе адчувае, вельмі часта ён думае, надо яшчэ дабавіць партнёраў сабе, тады я точна не буду адзінокім. І гэта закалдованы такі, закалдованае кола. Я нават не здзіўлюся, што ў яго усе там на календары, на карандашы, і ён да кожнай ходзіць у некі свой асабісты дзень. Роман з пенсіянерам прыпісваюць Марыі Васілевіч. Пасля знаёмства з дыктатарам «Міс Беларусь 2018» узнагародзілі адмысловую прэміяй за значны ўнёсак у развіццё міжнароднай культурніцкай супрацы і актыўную дабрачынную дзейнасць. Цікава, што на той момант дабрачыннай дзейнасці Васілевіч не вела. Яшчэ праз год Марыя сталася дэпутаткаю парламенту. Але цяжкая чыноўніцкая праца адбілася на яе выглядзе, мяркуе стылістка Ганна Прышывалка. Я наблюдала за женщинами-политиками нашими белорусскими. Сейчас я вот смотрю за этой девочкой. Я не знаю, что происходит и почему. То есть явно какие-то вот эти тяготы, невзгоды, они просто вот начинают сказываться на внешности. И я это давно наблюдаю. Незайздросную долю дэпутатка кампенсуе шопінгам. Як і Абельская, Васілевіч мае цягу да дарагіх аздобаў. Ейны рэмень ад Валентына каштуе больш за 450 долараў. Нятанныя і сумкі ва ўжо экс-дэпутаткі. За ўпрыгажэнне ад Марка Джэйкабса яна заплаціла амаль 400 долараў. За чорную торбу ад Лянсэль больш за 500. Я думаю, што для сярэднестатыстычнага беларуса это дорага. І если у тебя вещи ад люксавых брэндаў, то это безусловна довольно показательная вещь, а особенно во многих кругах, где как бы без такой как минимум сумочки, ну, на тебя не будут воспринимать всерьез. Пасады, дарагое адзенне і кватэры – спосаб трымаць сваіх жанчын на кароткім ланцугу, упэўненая псіхолаг Анна Марціновіч. Маўляў, гэтак яны будуць баяцца страціць, калі не стасункі, то гэтыя дары. Але што атрымлівае ад маладых дзяўчат Лукашэнка? Гэтыя стасункі даюць такім узроставым людзям, скажам так, ілюзію. Ім здаецца, што калі ў іх малады партнёр, то яны маладзеюць. Ну, але ад узросту нікуды не дзецца. З апошніх фаварытак вядома пра чарговую доктарку Святлану Канашэнку. Жанчына нібыта і пасунула Абельскую цень. Пазбягае публічнасці, але неаднойчы была заўважная ў рэдкіх замежных візітах з Лукашэнкам. Вядома, што той даручае ёй самае каштоўнае – дагляд за шпіцамумкай. Можа, так і выглядае ягонае сапраўднае каханне.